Доброго ранку. Усім салют. Рада вітати вас у нашому доброранку. Ведаеце што, сябры? Я сёння з раніцы пазайздросціла котикам. Вось гэта поворот. Кася, ты што, хочаш навучыцца спрытна ўзбірацца на дрэвы? Калі ты марш пра вышыню, то можна запісацца ў секцыю скалалажання. Правильно, навучышся падымацца на самыя стромкія скалы. Да не хочу я нікуды падымацца. А што хочаш? Навучыцца мяўкаць? Дык гэта вельмі проста. Мяу-мяу-мяу. Мяукаць я магу не горш за самых галасістых кошачак. Мяу-мяу. Сапраўды, Кася, у цябе выдатна атрымліваецца. Дык чаму ты пазайздросціла? Таму што коцікі замест таго, каб ускокваць з ложка ў самай раніцы, скручваюцца ў клубок і спяць салодзенька. І так ім утульна. Кася, а хто табе перашкаджае скруціцца ў клубочак? Ніхто, а што? Розныя справы. А ты зрабіў усе справы, а потым уладкуся утульненька і адпачывай. Тым больш, што менавіта сёння адзначаецца дзень скручвання ў клубок. Ты не жартуеш, Лесік? Ніколечкі, ёсць і такое пацешнае свята. Эх, шкада, што яго прыдумалі да мяне. А то і я б сама дакладна яго прыдумала. Лічу, што самыя вялікія прыхільнікі гэтага свята – коцікі і вожыкі. Але і нам часам хочацца застацца дома пад коўдрай і скруціцца ў клубочак. Асабліва, калі за акном мароз, завіруха і цёмна. Бррр! Кася, ты б хацела прапусціць добраранак? Не, што ты, Лесік? А можа, будзем весці яго, скруціўшыся ў клубочкі пад коўдрамі? Тады нашым гледачам таксама не захочацца падымацца з ложкаў. І ўсе спозняцца ў садкі і школы. Ой, не, гэта не варыянт. Што ж рабіць? Адзначыць дзень скручвання ў клубочак увечары. Правільна! Сябры запомнілі? Сёння ўвечары абавязкова трэба скруціцца ў клубочак пад коўдрай. Калі у вас ёсць коцікі, можна павучыцца ў іх. У пухнацікаў гэта выдатна атрымліваецца. Але зараз можна павучыцца ў коцікаў іншаму. Бачылі, як яны пацягваюцца? Дык вось, трэба пацягнуцца. І новаму дню усміхнуцца. І з мульцікам канчаткова прачнуцца. Зразумеў, Кася. Уключаю вясёлы прачынальны ранішні мультфільм. Сябры, вельмі хутка Новы год, так? Так, усе дзеці яго чакаюць, і некаторыя дарослыя. А ведаеце, пра што я падумала? Пакуль што не. Вось елачцы пашанцавала. Гэтае дрэва ўпрыгожваюць рознымі шарыкамі, цацкамі, гірляндамі. І што? А тое, што астатнім дрэвам, напэўна, крыўдна. Некаторыя дрэвы, магчыма, падумалі, як і ты, Кася, і навучыліся ўпрыгожваць сябе амаль ёлачнымі цацкамі. Праўда? Да ну, ты выдумляеш, Лесік, не веру. Тады глядзі і здзіўляйся. Як ты лічыш, Кася, што на здымку? Як што? Шарыкі, якімі ўпрыгожылі ёлачку. А вось і не, гэта зусім не навагоднія ўпрыгажэнні. А што тады? Экзатычныя фрукты. Ага, значыць, гэтае дрэва само ўпрыгожылася, быццам ёлачка. Здорава! А як яна называецца? Васкоўніца чырвоная. Ніколі не чула. А дзе растуць такія прыгожыя шарыкі? Радзіма гэтага пладовага дрэва вышыняй 10-20 метраў. Усходняя Азія. А яшчэ яго можна сустрэць у Кітаі. Значыць, там дзеткі могуць святкаваць Новы год не пад ёлкай, а пад васкоўніцай і шукаць там падарункі ад дзядулі Мароза. А можа, гэтыя шарыкі ўпрыгажэнні яшчэ і ядомыя? Так, плады васкоўніцы даволі смачныя. Зверху яны пакрытыя абалонкай, а ў сярэдзіне чырвоная салодкая мякаць з адным буйным семем. Ой, як здорава! Значыць, дзеткі могуць адзначаць пад васкоўніцай Новы год і ласавацца салодкімі пладамі. А як вы лічыце, дзяўчынкі, што гэта на фота?
Хочаш сказаць, Лесік, гэта таксама фрукт? Не можа быць. А вось і можа, Кася, гэта пандан. І такую назву я ніколі не чула. Панданы пальмападобныя дрэвы і хмызнякі, якія налічваюць каля 750 відаў. Ого! І чым яны адрозніваюцца? Панданы бываюць рознымі па памерах. Ад невялікіх хмызнякоў вышынёй менш за метр да сярэдніх дрэў вышынёй 20 метраў. Ну і дзівосныя расліны, такія розныя. Колер пладоў пандана змяняецца ад зялёнага да ярка-аранжавага ці чырвонага, калі яны спеюць. Уявіце, плод можа заставацца на дрэве больш за 12 месяцаў. Значыць, дрэва ўпрыгожваецца пладамі-цацкамі на цэлы год. Ха, цудоўна! А з'есці гэта панданы можна? Так, віды з буйнымі і сярэднімі пладамі ядомыя. Іх можна есці сырымі ці варанымі. А што? Я пакаштавала такі экзатычны фрукт. Але спачатку ўпрыгожыла б ім ёлачку ў сваім пакойчыку. Думаю, не горш за ўпрыгожаную ёлачку выглядае і маклюра аранжавая. Ой, сапраўды! І тут быццам навагоднія шарыкі на дрэве. А гэтыя плады нагадваюць апельсіны. Правильно прыметила Дарына. Плады маклюры яшчэ называюць ілжэ-апельсінамі. Гучыць не вельмі апетытна. А чаму ілжэ? Бо для людзей гэтыя плады атрутныя. Ого! Вось табе і прыгожая, амаль навагодняя расліна. Навошта яна ўвогуле патрэбна, Лесік? Кася, на самой справе маклюры вельмі карысныя. З іх каранёў атрымліваюць жоўтую фарбу, а са смалы якасны клей. Ну добра. Калі так, няхай расце і гэтая маклюра. Да таго ж некаторыя жывёлы ядуць плады маклюры без шкоды для сябе. Але я б усё ж трымалася ад яе падалі. Мне, шчыра кажучы, больш падабаюцца звычайныя яблыкі. Во, ідэя! Прапаную зараз паласавацца яблычкам і мульцік паглядзець. Чаму не? Мультфільм, сябры. Як хутка мульцік скончыўся. Я нават яблык не паспела з'есці. Кася, і зусім не хутка. Нармальны быў мульцік, вельмі цікавы. Так, цікавы, але кароткі. Лесік, ты ж ведаеш, няветліва жаваць і весці добраранак. Жаваць і размаўляць сапраўды няветліва. Кася, ты на што намякаеш? Як на што? Пакуль я дагрызу яблычак, давайте паглядзім яшчэ адзін мульцік. Ну, калі гледачы не супраць. Яны дакладна не супраць. Добра, тады я ўключаю чарговы ранішні мультфільм. І лепш, каб ён быў доўгі, Лесік. Сябры, а ці ведаеце вы, што ў нас у Беларусі ёсць кот, які працуе ветэрынарам? Не, не ведаем. Лесік, давай знаём нас хутчэй. Кот Рафік у Бараўлянах мясцовая знакамітасць. Ён жыве і працуе у ветэрынарнай клініцы ўжо 3 гады. Ого, цікава. І якія ў Рафіка абавязкі? Іх многа. Кот сустракае кліентаў, працуе тэрапеўтам для хворых жывёл, суцяшае людзей, якія хвалююцца за гадаванцаў, а яшчэ пазіруе за прысмакі. Які працавіты коцік. А як ён апынуўся ў клініцы? Аднойчы валанцёр прынесла сюды хворае кацяня. Урачы выратавалі і вырасцілі маленькага. І палюбілі? Менавіта. Таму вырашылі пакінуць Рафіка ў клініцы. А яму тут вельмі падабаецца. Кот гуляе з сабакамі, сябруе нават з экзатычнымі жывёламі. А ў Рафіка ёсць перапынак на абед? Не хвалюйся за яго, Кася. У холе клінікі для незвычайнага працаўніка усталявалі вялізны ігравы комплекс. Вакол цацкі і прысмакі. Так што гэты кот ніколі не бывае галодным. Вось дык Рафік усё паспявае. І гуляць, і працаваць. Акрамя таго, пухнаты дапамагае дзецям вызначыцца з будучай прафесіяй. Як гэта? Калі ў клініку прыходзяць маленькія наведвальнікі, якія мараць стаць ветэрынарамі, Рафік працуе манекенам,
дазваляе слухаць сябе, даследаваць. Ну, просто неверагодны кот. Цікава, а што ён робіць зараз? Думаю, збіраецца на працу. І глядзіць добра ранак. Так што для цябе, Рафік, і для ўсіх нашых сяброў яшчэ адзін ранішні мульцік. Глядзім, сябры. А зараз час развітвацца, сябры. Няхай ваш дзень пройдзе паспяхова. Карысна і самае галоўнае весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!